Апошнім часам Ігар Тур стаў адным з галоўных твараў прапаганды. Ён і паўсюль суправаджае Лукашэнку, вядзе аж 2 перадачы на тэлебачанні і ездзіць з гастролямі па заводах і універсітэтах. Але як Тур прыйшоў да такога грандыёзнага поспеху ў сістэме? У гэтым відэа мы раскажам, як і чаму правінцыйны хлопец без прынцыпаў раптам шчыра полюбіў уладу, а затым сам стаў сапраўдным любімчыкам Лукашэнкі. Я человек из региона. Я в Минске приезжая лемета. Ігар Тур нарадзіўся ў Гродні, але вырас у глыбокай правінцыі, у пасёлку Першамайскі, што пад Лідай. Сям'я – бюджэтнікі, але не простыя. Бацька – звычайны інжынер электрасетак, а вось маці – узорны дробны вінцік лукашэнкаўскай сістэмы. Яна ўжо 15 гадоў кіруе Лідскім палацам культуры, а таксама засядае ў раённым савеце дэпутатаў. У тым жа Лідскім палацы культуры працуе і родная сястра Ігара – Вольга. Стаць журналістам Ігар марыў з дзяцінства. Вось толькі спачатку ён хацеў расказваць не пра Лукашэнку і рэпрэсіі, а пра Крыштіяну Раналду і чэмпіянаты свету. З маленства Тур займаўся футболам, а калі зразумеў, што спартовец яго не выйдзе, то вырашыў ісці ў спартовыя журналісты і паступіў на журфак БДУ. Праўда, славалюбства ў яго хапала ўжо тады. Кажуць, што, засяліўшыся ў інтэрнат, Ігар адразу завесіў сцяну ў пакоі сваімі школьнымі дыпломамі. Вучыўся Ігар нармальна, але нічым асабліва не вылучаўся. Знаёмыя згадваюць яго добрае пачуццё гумару, цікавасць да прыгожых дзяўчат, ды і па вялікім рахунку усё. Ад палітыкі будучы прапагандыст быў максімальна далёкі. Падчас студэнцтва ён ніяк не выказваўся ані пра Лукашэнку, ані пра апазіцыю і ўвогуле быў больш заняты самім сабою. Ігар яшчэ са школы ўдзельнічаў у рознага роду мужчынскіх конкурсах прыгажосці, а падчас студэнцтва спаборнічаў за тытул містер журфак і падпрацоўваў мадэллю. У тым ліку здымаўся для брэнда «Гонар», які вядомы кашулямі з нацыянальным арнаментам. Цікава, што на журфак Тур паступіў па мэтавым размеркаванні, а значыць, пасля вучобы мусіў ехаць на адпрацоўку ў нейкую раёнку. Але ж ён умудрыўся выкруціцца. Па законе ўхіліцца да размеркавання было немагчыма, але ж Тур нейкім цудам застаўся ў сталіцы. Журналісцкую працу Ігар пачаў яшчэ падчас вучобы. Супрацоўнічаў з першым нацыянальным каналам беларускага радыё, з радыё BA і нават будаўнічым парталам «Стройкабай». Пасля год вёў вяселлі і карпаратывы, але ж увесь час марыў трапіць у тэлевізар. У выніку на тэлебачанне Тур прыйшоў толькі ў 2014 годзе. Яго ўзялі на АНТ звычайным рэпарцёрам. Спачатку Ігар здымаў сюжэты пра ўсё на свеце. Ён сам казаў, што браўся за любую тэму – ад надвор'я да аварый на дарогах. Але паступова пачаўся кар'ерны рост і больш сур'ёзныя сюжэты. У 2017 годзе Тур перамог у намінацыі «Найлепшы рэпарцёр» на дзяржаўнай прэміі «Тэлевяршыня». Самай прыкметнай ягонай працай у тым годзе стала паездка ў ахопленую грамадзянскай вайной Сірыю, дзе ён асвятляў дастаўку гуманітарных грузаў расійскімі вайскоўцамі. У тым жа 17 годзе Ігар пачаў працу ў лукашэнкаўскім пуле, групе журналістаў, якія асвятляюць выключна дзейнасць Лукашэнкі і ездзяць за ім як па Беларусі, так і за мяжу. Скажу так, в 2017 году, первый год, когда я работал с Александром Григорьевичем, я очень сильно волновался. То есть я тот год практически не помню. Для меня было главное не накосячить, не подвести главу государства. Варта разумець, што праца ў пуле – гэта ў першую чаргу інфармацыйнае абслугоўванне Лукашэнкі. І аператары і журналісты ведаюць, што можна рабіць, а што не. Аператарам, напрыклад, забаронена здымаць Лукашэнку ў невыгадных ракурсаў, каб было бачна лысіну. А функцыя так званых журналістаў – стаяць і ківаць падчас лукашэнкаўскіх прамоваў. Пытанні задаваць можна, але пры адной умове. Яны мусяць быць зручными. Ну, достаточно странно было бы, если бы в президентском пуле были люди хоть как-то там нелояльные к главе государства. Это идиотизм совершеннейший. Естественно, в президентский пул Лукашенко попадают журналисты, лояльные к Лукашенко. Як згадваў былы відэаінжынер АНТ, цытата, журналісты пула кажуць увесь час, што гэта вельмі вялікая адказнасць. І гэта цешыць. Там людзі працуюць як сабакі, прычым заробкі не гіганцкія. Навошта яны гэта робяць? Дзеля адной думкі, ці спадабаецца гэта ў адміністрацыі Лукашэнкі, а таксама дзеля кватэр у якіх-небудзь мачулішчах. Канец цытаты. Дарэчы, кажуць знаёмыя Тура, магчыма, што менавіта кватэрнае пытанне і стала галоўным аргументам для яго ў тыя далёкія гады. Ігар вельмі перажываў, што не мае свайго жылля ў Мінску, а шлях прапаганды абяцаў правінцыйнаму хлопцу хуткую і добрую кар'еру.
Праўда, да 20-го года ўвагі на туры ніхто асабліва не звяртаў. На той момант галоўнай зоркай лукашэнкаўскага пула быў Дмітрый Семченко. Але прыйшоў 20-й год, фальсіфікацыі выбараў, гвалт, пратэсты, рэпрэсіі. Перамены пачаліся ўнутры многіх людзей. Дмітрый Семченко прынцыпова звольніўся з АНТ, і гэтага яму не даравалі. Спачатку яго саджалі на суткі, а пазней завялі крыміналку і адправілі на 3 гады ў калонію. А Ігар Тур выбраў ісці зусім іншым шляхам. Ён скарыстаўся сваім шансам і стаў галоўнай зоркай сярод прыдворных лукашэнкаўскіх прапагандыстаў. Я горд работать в президентском пуле и не только в заграничных командировках с исключительным радушием принимающей страны, но и в ситуациях, когда работать нужно в дождь и грязь, тексты писать по ночам или на коленке и стараться не думать об отсутствии в радиусе нескольких километров не только хоть крошки хлеба, но и того самого чая. Прычым, калі азаронак з тэлеэкрана заклікае да распраў над палітычнымі апанентамі і раздае ордэны і уды, 34-гадовы Тур абраў больш стрыманую ролю. Цяпер асноўныя перадачы Тура на НТ будзе дапоўнена і прапаганда. У першай ён праходзіцца па апазіцыі, а ў другой пераконвае, наколькі мудры Лукашенка і ягоныя рашэнні. Дзяржаўнае тэлебачанне называе гэта аўтарскай журналістыкай. Менавіта на яе прапагандыст пераключыўся пасля падзей 2020 года. Что бы ни случалось за эти годы, Александр Григорьевич упрямо повторяет: дайте мне экономику, все остальное сделаю я. Зачем он так? Потому что он знает и куда больше нашего, что нужно делать и с пандемией, и с санкциями, и с войной. Правда, калі гаворка заходзіць пра Лукашенко, то тут Ігар перастае стрымлівацца і выходзіць на максимальны ўзровень захаплення. Глава белорусского государства – сильная личность, но он ей и является. Мы просто придаем форму правде, не более. Увогуле, пазіцыя ў Тура вельмі простая. Лукашенко апрыёры лідар, правадыр і геній. Астатняе па сітуацыі. Тур можа дазволіць сабе і чыноўнікаў папляжыць, і на занадта радыкальных ябацек накінуцца. Ну а за народам трэба прыглядваць. Бо гэта ж народ, яго любы падмануць можа. Мы, белорусы, немного не очень подкованы в политических вещах. Придут какие-нибудь товарищи с Запада, скажут: вот, голосуйте за Игорь, Иванова. давай так, придут любые товарищи Любые, извне. согласен, Да, любые это товарищи со всех сторон света и перетянут внимание людей на свою сторону. Любое дзеянне ці слова Лукашэнкі для Ігара – верх мудрасці. Прасцей кажучы, схема старая. Калі нешта не так, то гэта баяры кепскія, а цар, ён заўсёды добры. Прычым цар у самым прамым сэнсе. Чем старше я становлюсь, несмотря на то, что мне 34, тем с большим скепсисом я отношусь ко всеобщему электоральному праву, потому что, на мой взгляд, ни один большой коллектив не способен принять быстро эффективное решение. Нам всем генетически нужен царь, человек конкретный, принимающий окончательное бесповоротное решение, которое не обсуждается и которое ставит точку во всевозможных дискуссиях. На монархію Тура ўвогуле нейкая свая фіксацыя, і ён зусім гэтага не саромеецца. Для славянской души лучшая форма управления – это абсолютная монархия. Это очевидно, на мой взгляд, субъективно, как божий день, и мы будем к ней приходить. Таксама заўважна, што для Тура ўвага з боку Лукашэнкі вельмі прыемная. Лепш хіба толькі калі Пуцін заўважыць. Для мяне мяшок бульбы ад прэзідэнта куды больш каштоўны, чым паездка ў Дубай, запэўніваў ён у ток-шоу на СТБ. З часам маладога і амбітнага прапагандыста пачаў заўважаць і Лукашенка. Прычым ён не толькі звяртаў на Тура ўвагу на прэс-канферэнцыях, а, напрыклад, асабіста запрашаў таго папіць малака. Игорь, а ты что? Что ты построился в той корзине? Давай это синтез йогурта. Дарэчы, Лукашенко паўплываў нават на сямейнае жыццё прапагандыста. У 22-м годзе Тур ажаніўся з прэс-сакратаркай Гомельскага абласнога ўправлення МНС Ксеніяй Шангірэй. Яна, дарэчы, мае званне маёра. Ксенія на 2 гады маладзейшая за мужа. Сама з рэчцы, актывістка БРСМ. Скончыла гомельскі філіял універсітэта грамадзянскай абароны МНС Беларусі. Прычым з будучай жонкай Тур пазнаёміўся на калядным прыёме ў Лукашэнкі. Ксенія, якая дагэтуль бачыла прапагандыста ў эфіры, сама працягнула яму руку, каб павітацца. Тур руку пацалаваў, перакінуліся парай словаў. А праз пару тыдняў Тур напісаў ёй у соцсетках. У выніку ўсё скончылася шлюбам, прычым з вяселлем пару віншаваў і Лукашенка. У падарунак ён перадаў чырвона-зялёны букет і келіхі ад шклозавода Нёман, а свайго сына ад Ксеніі Тур таксама назваў Аляксандрам. Вось толькі гонар не Лукашэнкі, а Сашы Белага, персанажа з расійскага серыяла «Брыгада». Вось такая дробная, але красамоўная дэталь. Але ж як гэта звычайна бывае, чым далей,
тым глыбей туру засмоктвала прапагандысцкая багна. Паступова ён перастаў саромецца і пачаў дазваляць сабе усё больш і звычайнай хлусні і пагрозаў на адрас нязгодных з Лукашэнкам. Ён пагражае апазіцыянерам, але не толькі. Напрыклад, у адной са сваіх перадач Тур заклікаў расстрэльваць лукашэнкаўскіх жа чыноўнікаў. Маўляў, давайте змагацца з карупцыяй, як у Китае. В последнее время пытаться растащить страну стали как-то сильнее. И не извне, а изнутри, и уже не столько строго стереотипные оппоненты, сколько приторные сторонники. Под такими размышлениями в соцсетях почти всегда пишут: а вот в Китае за такое расстреливают. Вот честно, я за то, чтобы перенять передовой опыт одного из мировых гегемонов. Уверен, если бы мы очень негуманно показали очень негуманный расстрел условно 5 коррупционеров из гранатомета, то у 500 каких-то других коррупционеров желание воровать пропало бы мгновенно и очень надолго. Апошнім часам Тур дайшоў і да спектакляў з грымам і пераапрананнем. Разам з КДБ Тур у фальшывай барадзе разводзіў актывіста-дэмакрата Олега Аксёнова. Гісторыя скончылася тым, што на семінар па бяспецы ў беларускім моладзевым хабе уключыўся афіцэр КДБ Константин Бычак. Зарабляе прапагандыст таксама някепска. За 2020 год Тур зарабіў чыстымі амаль 19 тысяч даляраў ці 1580 даляраў на месяц. Зарплатамі расійскіх прапагандыстаў не параўнаць, але для Беларусі вельмі добрыя грошы. З'явілася і кватэра. Разам з жонкай і яе дачкой ад першага шлюбу і агульным сынам Тур жыве двухпакаёўцы. Ён адвучыўся ў Лукашэнкаўскай акадэміі кіравання і паціху пачынае марыць пра чыноўніцкую кар'еру. У інтэрв'ю савецкай Беларусі Ігар заявіў, што цяпер ён яшчэ і спецыяліст у галіне дзяржкіравання, а таксама аналітык. Цытата: «Мне цікавая сфера прыняцця рашэнняў, кіравання рабочымі працэсамі, калектывам. Я сябе ў гэтым бачу. Дзе гэта будзе? Магчыма, тэлебачанне, СМІ, ідэалогія». Канец цытаты. Акрамя таго, Тур, як і іншыя лукашэнкаўскія прапагандысты, ездзяць з гастролямі па дзяржпрадпрыемствах і навучальных установах. Праходзяць яны стандартна. У актовую залю добраахвотна-прымусова зганяюць рабочых ці студэнтаў, а пасля Тур расказвае ім, як добра жыць у Беларусі і чаму трэба любіць Лукашэнку. Таксама ён выкладае на журфаку БДУ на кафедры тэлебачання і радыёвяшчання. Ігар праводзіць для трэцякурснікаў майстар-класы па тэме прафесійнае майстэрства тэле- і радыёжурналіста. У выніку ў адносна маладым узросце Тур нарэшце здабыў славу. Ігару ўсяго 35 гадоў, а ён мае некалькі аўтарскіх перадач, яго асабіста пазнае Лукашэнка, які нават узнагародзіў свайго прапагандыста медалём Францішка Скарыны. З нацяжкаю можна нават сказаць, што імя Тура вядома і на захадзе. Прынамсі, ён адзін з самых актыўных прапагандыстаў, трапіў пад санкцыі Еўрасаюза і Канады. Ды і сам сабе Ігар вельмі падабаецца. Гэта заўважна. З часам ён паводзіць сябе ўсё больш упэўнена, а яго інтанацыі пачынаюць усё больш нагадваць аднаго сумна вядомага расійскага калегу. Вось толькі калі Кісялёў прадаў сумленне за мільёны, да і большую частку жыцця ўжо пражыў, то ў яго беларускага пераймальніка ўсё якраз наадварот. І менавіта малады ўзрост можа ў выніку сыграць злы жарт у лёсе Ігара. Тур дакладна перажыве Лукашэнку. А вось што будзе пасля? Пытанне пакуль адкрытае. Пабачым і мы з вамі.